Многие думаюць, калі ў мяне уключана двухфактарная ідэнтыфікацыя, мой аккаунт абсалютна абаронены. Але мы запыталіся ў эксперта, і адказ аказаўся не такі просты. Гэта добрая абарона ад падбору пароля, але яна не абароніць, калі вы самі аддаеце код злаўмысніку. Уявіце, вам піша чалавек, які прадстаўляецца тэхпадтрымкай Telegram або Signal або нейкага іншага сервіса. І кажа: Мы заўважылі падазроны ўваход у ваш аккаунт. Каб абараніць яго, трэба пацвердзіць доступ. Пасля гэтага вам прыходзіць код праз смс або ў дадатку, і супрацоўнік падтрымкі просіць проста пераслаць гэты код. Многія людзі могуць падумаць, што так яны сапраўды пацвярджаюць сваю асобу, але насамрэч гэты код ключ ад вашего аккаунта. Калі вы яго адпраўляеце, чалавек па той бок атрымоўвае дасяг і дастаткова хвіліны, каб выпампаваць все відэа, фота, дакументы і перапіскі. Таму эксперты раяць запомніць вельмі простае правіла. Ніводная служба падтрымкі не будзе запытваць у вас логін, код і пароль для нібыта праверкі вашего аккаунта. Калі нехта просіць даслаць код, пароль або пацвердзіць уваход, гэта заўсёды спроба падману. Найлепшае, што вы можаце зрабіць, калі пабачыце такое паведамленне, проста праігнараваць яго.